Вітаю ўсіх сябровак, сяброў, прыяцеляў ды прыяцелек, карацей, усіх неабыякавых людзей, неабыякавых у тым ліку і да таго, сярод чаго мы ўсе з вами жывем. Гэта праграма «Шыльды», а я вядоўца Лявон Вольскі. Чыіх імёнаў не бракуе на нашых вуліцу, плошчах, завулках ды праспектах, гэта рознага кшталту савецкіх і партыйных кіраўнікоў. Розныя, буйныя і не вельмі, 20-х, 30-х, 40-х, 50-х, 60-х, любых адрэзкаў нашага для кагосьці такога настальгічнага савецкага мінулага. І адзін з такіх персанажаў гэта Пантелеймон Кондратович Пономаренко. Хто ж ён такі, гэты Пантелеймон Кондратович? Пантелеймон Пономаренко нарадзіўся ў 1902 годзе ў Краснодарскім краі ў сялянскай сям'і. Удзельнік грамадзянскай вайны, працаваў у нафтапромыслах на чыгуначным транспарце з 1922 на камсамольскай працы, з 1937 у апараце ЦК ВКПБ. З 1938 до 1947 года першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі. Вось даслалі нам сюды Пантелеймона Кондратовича ў такі без перабольшваннем люты час. І што ж ён робіць тут, гэты Пантелеймон Кондратович? 36-гадовы Пономаренко становіцца на чале рэспублікі летам 38-го года. Сярод іншага малады кіраўнік рэспублікі запомніўся фінальным ударам па хутарскому землеўласніцтву, націскам на нацыянальную культуру і беларускую мову. Вядомы запрос Пономаренкі Сталіну з просьбай павялічыць квоту ў расстрэльных спісах на 2000 чалавек, па турэмных выраках на 3000 чалавек. За подпісам Пономаренкі вядома некалькі тысяч смяротных прысудаў. Як і украінскі калега Мікіта Сергеевич Хрушчоў, пасля смерці Сталіна Пономаренко абвяргаў удзел у рэпрэсіі. А быў тут калісьці край нізкапавярховай, тыпова правінцыйнай вуліцы Харкаўскай. Цяпер жа ад скрыжавання з праспектам Пушкіна, які плаўна перацякае праспект Жукава, і да перакрыжавання з вуліцай Гарэцкага паўстала вуліца імя Пантелеймона Пономаренкі. Што ёсць яскравага і запамінальнага на гэтай вуліцы? А вельмі шмат усяго, глядзіце, тут і стадыён дома-будаўнік, і ДК «Мапіт», і музычная школа нумар 5, і бізнес-цэнтр, куды ж без яго, і увага, рэдкая для нашай тэрыторыі Новаапостальская царква, якая належыць да міжнароднай хрысціянскай арганізацыі, створанай у Гамбургу ў 1878 годзе. Гаворыць, што да Пономаренкі прыслухоўваўся сам Язэп Віссарыёнавіч. Кажуць, што Пантелеймон Кондратович грудзьмі адстаяў заходняе Палессе з Берасцем і Пінскам, якое меліся вывесці са складу БССР, а пазней і Полацак з вобласцю, якую хацелі перадаць Расійскай Федэрацыі. У апошнія гады жыцця Сталіна Пономаренко быў адным з асноўных прэтэндэнтаў на пост Іосіфа Віссарыёнавіча. Як ведаем, у выніку партыйнай барацьбы перамог Мікіта Сергеевич Хрушчоў. Яшчэ ў 1939 годзе паміж Пономаренко і яго украінскім калегай Мікітай Хрушчовым разгарэўся канфлікт. Пасля пачатку Другой сусветнай вайны і ўключэння тэрыторый Заходняй Беларусі і Украіны ў склад СССР абвострылася пытанне ў адносінах да прыналежнасці Палесся. Хрушчоў настаиваў на ўключэнні Палесся ў склад Украінскай СССР з гарадамі Берасце, Пінск, Лунінец, Баранавічы. Пономаренко быў катэгарычна супраць. 22 лістапада 1939 года Сталін выклікаў Пономаренко і Хрушчова ў Маскву, выслухаў іх і правёў межы паміж беларускай і украінскай СССР, уключыўшы Палессе ў склад Беларусі. Пасля вызвалення Беларусі ў 1944 годзе Пономаренко выклікаў яго былы босс Маленкоў, каб паведаміць аб стварэнні асобнай Полацкай вобласці і ўключэння яе ў склад РСФСР. І ў выніку Полацкая вобласць была створана, але ўключана ў склад БССР і як асобная вобласць праіснавала да 1954 года. Ну і цяпер некаторыя гавораць пра Пономаренку. Ну так, расстрэльваў, ну так, засуджваў, але дзякуючы яму Палессе і Полаччына нашыя. Ці каштуе гэта тысячаў чалавечых жыццяў і паламаных лёсаў, хай кожны вырашае для сябе сам. А што ж было далей, пасля гэтых дзікіх арыштаў і троек?
У 1939-м браў удзел у выкрыцці кіраўнікоў НКВД БССР, абвінавачваных у грубым парушэнні рэвалюцыйнай законнасці і злоўжываннях уладай. У гады вайны быў чальцом ваенных саветаў 3-й ударнай арміі, заходняга, цэнтральнага і брэсцкага франтоў. У 1942-44 годах начальнік цэнтральнага штаба партызанскага руху. У 1944-48 старшыня Савету міністраў БССР. Пасля службы ў Беларусі паспеў пабыць міністрам нарыхтоўвання СССР, чальцом палітбюро ЦК КПСС, міністрам культуры СССР, першым сакратаром Кампартыі Казахстану, амбасадарам у Польшчы, Індыі ды Непале і ў Нідерландах. Памёр у 1984 годзе. Бачыце, які мультыталенавіты быў Пантелеймон Кандратавіч. То партыя яго кіне на нарыхтоўкі, то на культуру, то ў Польшу, то ў Непал, а ён паўсюль абазнаны і кампетэнтны. Тут, на Панамарэнкаўскай вуліцы, апроч будынкаў рознага прызначэння, ёсць даволі утульны парк, якога не напоўніцу датыкнулася рука зеленбудаўцаў, якія зазвычай любяць акультурваць прастору для адпачынку шараговых грамадзянаў. І вось у гэтым парку мы пазнаёміліся з вельмі сімпатычнай спадарыняй. А вы просто приехали погулять Да, в парку? я тут? приехала, я почти каждый день сюда прихожу, с метро Кунцевщина, вот я там живу, и почти всегда сюда прихожу, потому что у нас там такой зоны отдыха нет. А здесь, пожалуйста, можно гулять, и здесь очень много семейных, и с детками гуляют, и вот спортом молодежь занимается. И просто я уважаю молодежь, вот многие жалуются на молодежь, а я считаю, что наша молодежь это самая лучшая, самая достойная такая, понимаете, они вот борются за свои права, и притом они вот не то, чтобы там из-за угла там кого-то убить, побить, они честно выражают свою позицию. И за это им от пенсионеров таких вот большой, так сказать, привет и большое уважение. Вот лично я не хожу, потому что я рискую своим здоровьем. Я уже в таком возрасте, что если мне дубинка один раз дадут, то я уже не встану. А, яны могуць. Могут запросто. Я же видела, я вот на телеграм-канале смотрю, как пожилую пару, мужчина с палочкой, а его лупят дубинкой. Ну это вообще. Да, дякую вам Пожалуйста. за коментар. А напрыканцы, сяброўкі і сябры, хачу пачаставаць вас адной даволі грувасткай цытатай. Цытатай з ліста Панамарэнкі Сталіну. Ліст быў напісаны ў 1938 годзе. Наиболее крупную контрреволюционную националистическую работу провел Союз советских писателей Белоруссии, идейно возглавляемый всегда десятком профашистских писателей, в том числе известная Янка Купала и Якуб Колос, и всегда для прикрытия, в том числе и сейчас, имевший у руководства коммунистов. В этом союзе несправедливой критикой, клеветой, издевательством и пренебрежением затравили ни одного честного коммуниста и беспартийного писателя. Здесь разлагали литературное движение. Здесь боролись с советской властью под видом борьбы за эту власть. Здесь ненависть ко всему русскому доходила до болезненной истеричности. Ничего не нагадывая? И далей. Существующее белорусское правописание искажено в националистическом духе. Оно преднамеренно построено так, чтобы отличалось от русского даже там, где в живом произношении нет разницы. И еще. Слово «подъем» заменено каким-то диким словом «уздым». Образование, адукация, краски, фарбы, борец, змагар. Отечественный ойчинный от польского «айчизна». Правительство, урад, годовщина, годовина. Белорусы говорят так в смысле гад, гадюка, баня, лазнь. Беспредельный, безбрежный, безграничный, безмежный. Пример сознательного обеднения языка. Безопасность, беспечность. Отсюда органы государственной безопасности, органы государственной беспечности. Слово «товарищ» заменено словом «сябр». Дык вось, дарагія таварышы і сябры, на гэтай панамарэнкаўскай цытаце мы і завершым нашу сённяшнюю праграму. Усяго вам найздароўшага. Пакуль!